Букет бэзу ля хаты нарвала, акуратна звязала ў пучок, асцярожна ў машыну паклала. «Едзем ужо?» — пытае сынок. Я акінула позіркам хату. Эх, як хутка гады ўсё ж ляцяць. Зноў успомніла маму і тату. На пагосце сном вечным ужо спяць. А вось хатка жыве і чакае, хто прыедзе сюды, зазірне. Швагер з сынам тут часта бывае. Ну а я больш, вядома, у сне. І навошта той бэз адсюль везці? Хіба ў нас яго мала цвіце? Ды і завяне ў дарозе нарэшце, быццам болей няма ўжо нідзе. «Не завяне, — кажу шчыра сыну. Адпаю яго дома вадой. Што ж, паехалі, бэз не пакіну. Забяру букет бэзу з сабой». Сын уважліва глянуў у вочы. «Твой букет дадому забяром. Нам не пехатою ж удалеч крочыць. Не хвалюйся, мама, давязём». Букет бэзу пахам чароўным атуліў маю душу пяшчотай. Гэта водар майго дзяцінства, подых радзімы роднай.